Надакучыла ўвесь час пераможцам станавіцца. Можа, давай месцамі памяняемся? Давай. Давай. Хто будзе першым хадзіць? Буслік, а я ведаю, чаму у нас гульня не ідзе. Ну? Нам патрэбны трэці гулец. О, тады весялей будзе. Няня Палінка павінна прыйсці. Толькі чамусьці затрымліваецца, а з ёй гуляць здорава. Нянечка хутка ва ўсім разбіраецца і так проста ўсё тлумачыць, калі хтосьці ўпершыню гуляе. Усё, без Палінкі мы не можам працягваць. А? Будзем чакаць. Тады давай зноў памяняемся месцамі, а няню Палінку пасярэдзіне пасадзім. Прывітанне ўсім! Таня, Палінка, а ты дзе так доўга была? Мы гуляць без цябе не можам. А я пад грыбны дожджык трапіла. І так цудоўна было, што зусім з вуліцы вяртацца не хацелася. Пад які дожджык ты трапіла? Пад грыбны. Ён такі прыгожы. Палінка, гэта цябе нехта грыбамі закідваў? О, мы ж вавёркі вырашылі пажартаваць. Яны табе гузак незнарок не паставілі? Ды не, ніякіх гузакоў няма. І вавёркі тут ні пры чым. Адкуль тады такі дождж ішоў? Са звычайнай хмаркі. Нешта мы ні адной хмаркі на небе не заўважылі. Дык гэта ж грыбны дожджык, ён незнарок пачынаецца. Няня Палінка, гэта што атрымліваецца? З неба ляцелі грыбы, а ты ад іх парасонам адбівалася. Ні ад каго нічога я не адбівалася. Проста дожджык ішоў, і ўсё. Я нават басанож па траве паспела прабегчыся. Такія пырскі вялікія былі. Угу. Паліначка, ты толькі пра сябе і думаеш. Гэта чаму? А таму, што басанож бегаеш, а нас не клічаш. Ну, прабачце, не паспела. А яшчэ з неба грыбы ляцяць, а ты іх не збіраеш. Трэба было не парасон, а кошык з сабой на прагулку ўзяць. Які кошык? Ну як які, звычайны, каб грыбы збіраць. Ага. Грыбы з кошыкам пад дажджом? Няма нічога смешнага. У любой гаспадарцы павінен быць парадак. Грыбы самі да цябе ляцяць, а ты іх не збіраеш. Ой, здаецца, я зразумела, пра што вы. Мы пра грыбны дожджык. Вы падумалі, што грыбны дожджык — гэта калі з хмаркі падаюць грыбы? А хіба гэта не так? Я толькі цяпер зразумеў, што грыбы не растуць, а проста падаюць з грыбной хмаркі, і ўсё. І ўсё. Не, ніадкуль грыбочкі не падаюць. Яны, як і ўсе расліны, растуць з зямлі. А з хмаркі што падае? Звычайны дожджык, які напаўняе вадой усё жывое і стварае лужыны на дарожках. А пры чым тут грыбы? А пры тым, што бывае такі летні дожджык, які ідзе з невялікай хмаркі ў сонечны дзень. Адначасова і сонейка свеціць, і дожджык ідзе цёпленькі. Бачылі такое? Бачылі? О, пасля такога дожджыка яшчэ вясёлка на небе з'яўляецца. Менавіта так. І адкрыю вам сакрэт. Такі дожджык завуць грыбным. Дык вось яно што. Гэта проста назва. І грыбы нікуды не падаюць. Нікуды. Але ў лесе пасля такога дожджыка абавязкова збяром цудоўны грыбны ўраджай. Няня Палінка, М? а толькі грыбы ад такога дожджыка растуць? Не толькі, і кветкі, і кусцікі, і дрэўцы. А буслікі? І буслікі могуць, толькі калі трошачкі пад такім дожджыкам паскачуць. Ой, тады я абавязкова пад ім пабегаю. Буслік, толькі глядзі асцярожна, А? а то з птушачкі у грыб ператворышся. І не забудзьце надзець гумовыя боцікі. Буслік будзе падрастаць. А я таксама хачу з ім пад грыбным дожджыкам А паскакаць. давай, а я яшчэ хачу і па вясёлцы прабегчы. А можна бегчы і паўтараць усе яе колеры. О, я іх цудоўна ведаю. Чырвоны, аранжавы, жоўты. А потым зялёны, блакітны, сіні і фіялетавы. Цудоўна! А можна і самім вершыкі складаць, каб усе колеры запомніць. О, Пабеглі пад дожджык, там і складзем вершыкі. Пабеглі! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ай-яй-яй-яй! А хто мульцікі будзе глядзець? Ой, мульцік я прапусціць не магу. Тады сёння застанемся дома, а заўтра, калі будзе дожджык, пабяжым пад ім гуляць, вершыкі пра вясёлку складаць, ды грыбочкі збіраць. Дамовіліся! А зараз глядзім мультфільм. З задавальненнем. Ну а зараз усім дзеткам час мыць тварыкі, чысціць зубкі. Мы хуценька. І адразу класціся спаць, бо ў сне усе дзеткі растуць. Гэта так цудоўна — глядзець цікавыя сны і расці адначасова. Дабранач, маленькія, і вясёлкавых усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.